Чацвер, 16 студзеня. Вітаю, паважаныя гледачы. З вами Віталь Ціўчык, гэта Белсадзум. І сёння ў нашым выданні. Французскія войскі трэнаваліся адбіваць агрэсію з тэрыторыі Беларусі. Вальфовіч зноў пужае паспалітым рушэнням. Вайсковыя тэмы абмяркуем з нашым аглядальнікам. Усё ў сям'ю. Як родзічы Лукашэнкі за грошы беларусаў рэкламуюць свайго правадыра. Трывожны гузік для выкліку міліцэйскага падмацавання будзе на кожным участку. Рэжым працягвае запалохванне перад так званымі выбарамі. Францыя правяла таемныя вучэнні уводу войскаў ва ўкраіну і абароны гэтай дзяржавы ад нападу з тэрыторыі Беларусі. Пра гэта паведамляе выданне Intelligence Online. Вучэнні Персей адбыліся летась увосень і доўжыліся 10 дзён. Удзел у іх узялі больш як 3000 жаўнераў сухапутных войскаў спецыяльнага прызначэння Францыі. Тым часам The Telegraph паведамляе аб актывізацыі перамоваў паміж Парыжам і Лонданам аб накіраванні міратворчага кантынгенту ва ўкраіну у выпадку падпісання дамовы аб завяршэнні вайны. Гэтая тэма мае быць у цэнтры ўвагі сённяшніх размоваў украінскага прэзідэнта Владзіміра Зяленскага з прэм'ер-міністрам Вялікай Брытаніі Кірам Стармерам. Трывожныя ацэнкі адносна перспектываў Беларусі апублікаваў Амерыканскі інстытут даследавання вайны. Гэтак, паводле даследчыкаў, высілкі Расіі дзеля фактычнай анексіі Беларусі, цытата, хоць і не завершаная, але цяпер на прасунутай стадыі і ўжо дасягнулі этапаў, якія ствараюць пагрозу бяспецы ЗША, НАТО і Украіны, а таксама экзістэнцыйную пагрозу для далейшага існавання Беларусі як суверэннай дзяржавы. З намі на сувязі вайсковы аглядальнік Белсату Зміцер Міцкевіч. Зміцер, вітаю цябе. Вітаю. Медыі паведамляюць, што французскія вайскоўцы трэнаваліся, уласна, абараняць Украіну ад расійскага ўварвання з тэрыторыі Беларусі. Пра гэта і раней казалі, што, магчыма, будуць накіраваныя французскія войскі на мяжу Украіны і Беларусі. На тваю думку, наколькі ўвогуле гэта рэалістычны сцэнар, што сапраўды французская армія можа з'явіцца вось ля межаў нашай краіны? Тут насамрэч цяжка сказаць, наколькі гэта рэалістычны сцэнар, паколькі перамовы яшчэ будуць весціся. Зараз гэтыя пытанні палітычнага характару толькі абмяркоўваюцца, але бачым, напрыклад, што Дональд Трамп якраз такі зацікаўлены ў тым, каб Еўропа большы удзел прымала в вырашэнні гэтай сітуацыі і в стрымліванні Расіі. Адпаведна, якраз такі тое, што французы гэта адпрацоўваюць, цалкам лагічна. Хутчэй нелагічна было б, каб яны гэтага не адпрацоўвалі. Паколькі я таксама пачытаў, якія сцэнары абыгрываліся, што і пераправы праз раку і гэтак далей, выкарыстанне дронаў, все гэтыя штукі, гэта тое, што зараз прысутнічае на полі боя. І таму было б дзіўна, каб французскае войска не пераймала гэты досвед і не займалася адпрацоўкай падобных сцэнараў, тому што гэта якраз такі і адпавядае цяперашнім выклікам. Так што я думаю, што тут хутчэй гаворка вядзецца аб пераняцці украінскага досведу, аб магчымасці, скажем так, удзелу Францыі в вырашэнні гэтага крызісу і плюс таксама зноў жа выкарыстанне гэтых усіх напрацаваных тэхналогій падчас гэтай вайны ўжо для ўдасканалення непасрэдна сваёй арміі, што французы і робяць, паколькі мы ведаем, яны ўсё ж такі вялікую ўвагу цяпер гэтым ваеннаму кірунку сталі надаваць. І ўсё ж такі зноў жа Францыя гэта краіна, якая практычна пастаянна удзельнічае в нейкіх канфліктах, асабліва на тэрыторыі Афрыкі, таму ім в любым выпадку пераймаць баявы досвед перадавы, які зараз ва ўкраіне ёсць, патрэбны. Так што тут гаворка як пра палітычнае вымярэнне, так і пра ваеннае вымярэнне. Мне здаецца, абодва цалкам лагічна і паказваюць тыя тэндэнцыі, якія мы зараз бачым в Европе ўвогуле. Зміцер, а як ты ацэньваеш гэтую навіну ў кантэксце беларускіх інтарэсаў? Што гэта азначае для Беларусі і для беларусаў, што французскія войскі могуць апынуцца ва ўкраіне? Для Беларусі і для беларусаў гэта, канешне ж, тут будзе залежаць ад менавіта палітычнага фактару, якімі будуць умовы вырашэння гэтага канфлікту і заходу гэтых французскіх войскаў, і дзе будзе Беларусь у гэтым палітычным раскладзе, што будзе адбывацца. Бо для рэжыма Лукашэнкі, канешне, гэта чарговае паліва для всіх сваіх аповедаў про тое, што ворагі збіраюцца нас атакаваць, а тут глядзіце, мало того, што украінскія войскі, так тут яшчэ
яшчэ гэта натаўская гідра разявіла пашчу з поўдня на этот клочок землі, як его называе Лукашенко, і так далей. То бок вся вось гэта балалайка будзе працягвацца з новай сілай. Яны будуць распавядаць пра тое, што зараз нас тут збіраюцца все захапіць. Украіна цяпер гэта плацдарм для атакі на Беларусь пры удзеле войскаў НАТО і так далей. То бок яны будуць вось круціць гэтую шарманку, і відавочна, што зараз таксама вось любы такі зрух будзе таксама выкарыстаны лукашысцкай прапагандай і прапагандай Кремля, конечно, для того, каб заявіць аб пашырэнні пагрозаў, што якія тут гарантыі бяспекі, калі вось вы свае войскі пад нашыя самыя межы перасунулі. Яны будуць раскручваць менавіта гэты наратыў, і таму тут хутчэй важна, каб на гэта не звярталі ўвагі тыя актары, якія будуць адказваць за увядзенне падобных мер. Напрыканцы мінулага году праўладны прарэжымны палітолог Дзяніс Мільянцоў пахваліўся фоткай з-пад міністэрства абароны ў Парыжы. У кантэксце інфармацыі, якая цяпер сталася публічнай, ці ўвогуле гэты візіт мог быць звязаны, я не ведаю, з нейкімі перасцярогамі лукашэнкаўцаў адносна таго, што французскае войска можа з'явіцца ля мяжы Беларусі, ці ўсё ж такі зашмат гонару для Мільянцова, каб ён такія рэчы абмяркоўваў? Я думаю, што гэты візіт сведчыць проста на вялікі жаль аб узроўню абазнанасці французскага эстэблішмента ва справах Беларусі. Таму што запрашаць чалавека, які адказвае фактычна толькі за тое, што ён есць на абед, таму што Мільянцоў не будзе агучваць там штосьці, што супярэчыць афіцыйнаму лукашысцкаму наратыву. Паколькі ён там штосьці такое агучыць, то больш ён не то, што ў Францыю не паедзе, а можа паехаць кудысьці ў месцы не настолькі аддаленыя, як Францыя. Назовем гэта так. Таму тут все вельмі проста, што французы проста, як аказалось, не настолькі добра разбіраюцца в беларускім палітычным полі, што запрашаюць всялякіх вось такіх персонажаў. Дарэчы, раней вось менавіта чамусьці французская амбасада ў Беларусі таксама часам розных людзей запрашала і з рознымі там мела камунікацыю, і ў тым ліку вось такога кшталту экспертамі, гэтак званымі кшталту Мільянцова, Шэўцова і гэтак далей. То бок з людзьмі, якія, ў прынцыпе, якіх цяжка цяпер назваць нейкімі незалежнымі актарамі, ці людзьмі, якія могуць нейкі аналіз увогуле праводзіць, які не кантралюецца непасрэдна рэжымам Лукашэнкі. Адпаведна, тут я б не шукаў нейкіх там вялікіх падводных камянёў, проста на вялікі жаль гэта вось такі ўзровень абазнанасці. Нам трэба проста лепш працаваць для таго, каб гэты ўзровень абазнанасці павысіць. І тут я не думаю, што хтосьці упаўнаважыў бы Мільянцова ехаць і ад іх імя там весці нейкія перамовы ці яшчэ штосьці. Бо выглядае гэта вельмі сумнівна. То бок тут хутчэй, зноў жа, калі мы кажам пра кантакты менавіта на ўзроўні ваенным альбо на ўзроўні высвятлення такіх палітычных нюансаў, то кантакты паміж спецслужбамі нікуды не дзяваліся, яны ёсць. І таму все такія рэчы і так можна вырашыць. І так ёсць каналы для абмену інфармацыі, для перадачы патрэбных звестак. Таму задзейнічаць розных Мільянцовых, тым больш, у якіх хопіць розума посціць фотаздымкі з такіх мерапрыемстваў. Гэта проста нелагічна, таму я не думаю, што штосьці такое магло мець месца. Хутчэй падаецца, што ён пахваліўся, што яго выпусцілі ў Парыж. Разам з тым, мы бачым, што рэжым, прынамсі юрыдычна, не толькі рытарычна, але юрыдычна рыхтуецца да магчымасці нейкай вайны. Вось Лукашенко сёння падпісаў указ пра тое, што упаўнаважаным дзяржаўным органам па мабілізацыйнай падрыхтоўцы эканомікі вызначаецца Міністэрства эканомікі. Падаецца, нічога надзвычайнага, але разам з тым, на твою думку, навошта вось тыя, хто ўтрымоўваюць уладу ў Менску, рыхтуюцца да канфлікту на такой юрыдычнай падставе? Увесь час вось нейкія указы падпісваюцца, нейкія там законы і гэтак далей. Гэта якраз адлюстроўвае іхны лад мыслення. Таму што тое, калі яны кажуць аб тым, што на Беларусь збіраецца нападаць НАТО, альбо, карацей, што ў нас там ёсць пагрозы ваеннай дэстабілізацыі падчас гэтага псеўдавыбарчага спектаклю.
Гэта не проста прапагандысцкія захады. Яны рэальна так думаюць. Яны плануюць свае ваенныя актыўнасці і палітычную дзейнасць, зыходзячы вось з гэтага. Яны сапраўды вераць у тое, што нехта на іх сабраўся нападаць. І таму яны рэальна там трактуюць нейкія ўказы. Яны сапраўды думаюць, што іхнае так званае войска здольнае на баявыя дзеянні. Яны рэальна думаюць аб тым, што нехта на іх сабраўся нападаць і там сабраўся узброеным шляхам зрынаць уладу Лукашэнкі. Што там нібыта НАТО толькі і чакае, каб танкі заехалі, і не робяць яны гэтага толькі таму, што, маўляў, войска Лукашэнкі настолькі моцнае і настолькі здольнае яго абараніць, што вось іх там баяцца. Насамрэч, яны так думаюць. Гэта не проста трызненне гэтай прапаганды, а яны рэальна так думаюць, яны плануюць свае ваенныя актыўнасці, зыходзячы вось з гэтага. Яны рэальна гэтыя сцэнары закладаюць свае вучэнні. Вось калі параўнаць з Францыяй, якія сцэнары закладаюць французы падчас вучэння, якія сцэнары закладаюць вось гэтыя персанажы падчас вучэння. Тут жа відавочна проста, што яны нават не здольныя нармальна ацэніць сітуацыю. І в гэтым якраз праблема. Бо яны рэальна в гэта вераць. Яны сапраўды рыхтуюцца да нейкай там уяўнай вайны, якую нібыта, в якую іх, як яны кажуць, хочуць цягнуць захад. І не в якую, карацей, у выпадку чаго іх за жабры пацягне Пуцін. І яны нават сказаць нічога не змогуць, таму што іх, у прынцыпе, і пытацца ніхто не будзе, асабліва Лукашенко. А вось нібыта это захад вінават. Сапраўды, вось у іх такая ацэнка сітуацыі. І нам таксама для того, каб нармальна планаваць свае дзеянні, трэба заходзіць менавіта з гэтага, то што яны рэальна так бачаць абстанову. Наконт ацэнкі сітуацыі таксама Александр Вольфович, сакратар Савету бяспекі, заявіў, што ў рамках плана «Перамога 2.0» ёсць такі план, оказывается, вядзецца актыўная падрыхтоўка беларускага вызвольнага войска. У Польшчы для кіраўніцтва працэсамі навучання каманда каардынацыйным цэнтрам нібыта ёсць паспалітае рушэнне, якое рыхтуе баявое крыло. Таксама ва ўкраіне вербуюць беларускіх вайскоўцаў. Зноў-такі гэтыя заявы гучаць не першы раз. Гэта некая боязь перад так званымі выбарамі, перастрахоўка, ці сапраўды яны вось так ацэньваюць, што людзі настолькі ўжо ненавідзяць рэжым, што сапраўды гатовыя да нейкіх радыкальных дзеянняў? Я б, конечно, был бы вельмі рад, каб словы Вольфовича былі праўдай, калі б рэальна сітуацыя выглядала такім чынам, каб масава рыхтавалася баявое крыло беларусам для того, каб, скажем так, навесці парадак і воздаць лукашыстам па іх заслугах. Але насамрэч гісторыя ў тым, што з аднаго боку яны рэальна вераць вось у гэтыя рэчы. З другога боку тут пытанне таксама рэжыму Лукашэнкі, то што яны схільны генераваць вось гэтыя пагрозы. Гэта ўжо не зусім кантралюемы працэс з боку самога Лукашэнка. То, што розныя ведомствы хутка ўцямілі, то, што можна прыдумляць розныя ўнутраныя і знешнія пагрозы і пад гэта павялічваць свой уплыў і фінансаваць. І таму вось гэта таксама робіцца ўжо на прамысловым маштабе, так бы мовіць. Яны заяўляюць тым, што пастаянна з'яўляюцца нейкія новыя пагрозы, аб тым, што вось тут зараз там рыхтуюць нейкіх добраахвотнікаў, яшчэ штосьці, тым, што вось збіраюцца арганізоўваць маштабнае ўварванне на тэрыторыю Рэспублікі Беларусь. Яны, заходзячы з гэтага, плануюць сваю дзейнасць, і таксама яны, вось калі генеруюць гэтыя месаджы, генеруюць іх з мэтай таго, каб атрымаць, конечно ж, тут наступны крок, што паколькі колькасць пагрозаў павялічваецца, то нам патрэбна павялічыць магчымасці па змаганні з імі. А таму, калі ласка, дайце нам яшчэ больш сродкаў, апаратнага ўплыву і гэтак далей. І гэта насамрэч тое, чаго яны і хочуць дабіцца. То бок, вот у іх такое планаванне, гэтая сістэма так працуе. Ва ўмовах, калі все дэпартаменты ваююць з усімі, то відавочна, што яны будуць імкнуцца павялічыць свой уплыў для того, каб, скажем так, згенераваць, сканцэнтраваць у сябе больш рэсурсаў. Не толькі там на патрэбныя рэчы, і, канешне ж, у сваю кішэнь. Не будзем забываць, як гэтая сістэма функцыянуе. Адпаведна, гэты пэўны момант прыйшло да таго, што яны проста, калі ты пастаянна раскручваеш узровень гэтых пагрозаў, то рана ці позна ты прыйдзеш да таго, што ўжо там, я не ведаю, іншапланецяне будуць на летучых талерках прылетаць. І выглядае таго, што яны ідуць у той бок.
бо пастаянна трэба падвышаць градус гэтай напружанасці, пастаянна трэба распавядаць пра нейкія новыя пагрозы дзеля таго, каб выглядаць больш патрэбным на фоне іншых ведомств. Ну і вось кожнае ведомство спрабуе распавядаць. Там адныя кажуць пра тое, што дыверсанты внутр Беларусі прабіраюцца, трэба, карацей, ствараць даданыя атрады для барацьбы з імі. Гэтыя кажуць аб тым, што НАТО там збірае нейкую брыгаду для таго, каб нас атакаваць. Іншыя распавядаюць аб тым, што добраахвотнікаў рыхтуюць. То бок вось паўсюль пастаянна гэта падтрымліваецца такі градус. Адпаведна, гэта таксама яшчэ ўплывае на ўзровень рэпрэсій внутры краіны. Маўляў, глядзіце, трэба там больш на гэта звяртаць увагі і людзей шчыміць. І так кожнае ведомство генеруе вось гэтыя свае меседжы, і адпаведна мы маем справу і з хібным планаваннем, і з хібным размеркаваннем сродкаў, ну і зразумела, што вось з такімі персонажамі, там Вальфовічамі і іншымі хрэнінамі, якія, ну вось толькі на гэта, собственно, і здатны. Зміцер, дзякую вялікі табе за гэтую размову. З намі на сувязі быў Зміцер Міцкевіч, вайсковы аглядальнік Белсату. У Беларусі 5 месяцаў запар зніжаецца рост прамысловай вытворчасці і аб'ём грузавых зносінаў. Гэта вынікае са свежых звестак Белстату. Найгоршая сітуацыя на Гомельшчыне. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Чым бліжэй да так званых выбараў, тым больш запужванняў. Міліцыя пагражае імгненна рэагаваць на абразы на адрас чальцоў выбаркамаў, паведамілі сёння на брыфінгу ў Міністэрстве ўнутраных справаў. Так, на кожным участку мае прысутнічаць міліцыянт і трывожны гузік на выпадак патрэбы ў падмацаванні. З 20 студзеня ўсе сіловыя ведомствы маюць перайсці на ўзмоцнены рэжым. Так званыя выбары запланаваныя на 26 студзеня. І гэта унікальная ў беларускай гісторыі кампанія. На выбарчых участках нават не будзе незалежных назіральнікаў. Кіроўцы аўтамабіляў дзяржаўнай інспекцыі аховы жывёльнага свету атрымалі права выкарыстоўваць зброю. Гэта вынікае з адпаведнага ўказу Лукашэнку аб пашырэнні паўнамоцтваў інспектараў прыродааховы. Цяпер яны могуць ужываць фізічную сілу, спецсродкі, канфіскоўваць забароненыя прадметы і рэчы, а таксама спыняць транспартныя сродкі. Тым часам на 22 студзеня ў Менску прызначаны суд у крымінальнай справе Даніэля Вансея Кейты, лаўрэата нацыянальнага і міжнароднага конкурсаў вакалістаў імя Шаляпіна. Паводле вясны маладзёна затрымалі летась у чэрвені. На відэа сілавікам ён казаў, што пратэставаў у 2020-м, а таксама, што дрэнна ставіўся да расійскіх вайскоўцаў ва ўкраіне. Чыноўнік, што адключыў песню «Перамен» Цоя на праўладным мітынгу ў Менску ў 2020 годзе, атрымаў пасаду ў Віцебску. Як намеснік старшыні аблвыканкаму, Дзмітрый Пятруша будзе курыраваць пытанні будаўніцтва і ЖКГ, паведамляе тэлеграм-канал «Віцебск. Я гуляю». Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. Журналісты Бюро Медыя апублікавалі расследаванне, у якім выкрываюць выбарчую агітацыю Лукашэнкі за грошы падаткаплатнікаў, а таксама распавядаюць гісторыю нявесткі ўзурпатара Ганны Лукашэнкі. Менавіта яна пасля знішчэння незалежнага медыярынку ў Беларусі атрымала доступ да каласальных бюджэтных сродкаў, у тым ліку на арганізацыю так званага марафону адзінства. Ганна Лукашенко ў 2022 годзе ўзначаліла музычную медыякампанію. Гэтая арганізацыя і праводзіць так званы марафон адзінства, які ахоплівае канцэртамі прынамсі 13 гарадоў Беларусі, абласныя і найбольшыя раённыя цэнтры. Да кожнага марафону нявестка Лукашэнкі прыцягвае блогераў-мільённікаў кшталту Дзімдзімыча і Ўлада Кабякова, а таксама лакальных знакамітасцяў. Яны ў духу афіцыёзнай прапаганды маюць апраўдваць дыктатуру і трымаць фокус аўдыторыі на так званых выбарах 26 студзеня. Блогерам аплочваюць пражыванне, праезд і харчаванне. Хоць фармальна, паводле закону, усе выдаткі на агітацыю павінны ісці са сродкаў фонду кандыдата. У дадзеным выпадку Александра Лукашенко. З намі на сувязі Ксенія Вязнікоўцава, журналістка Бюро Медыя. Ксенія, вітаю. Добрый дзень. Вядома, што ніякіх выбараў у Беларусі няма, але вельмі важна, мне падаецца, падкрэсліваць
што адбываецца ў кантэксце ўсяго гэтага працэсу, таму што гэта ўсё адбываецца за грошы падаткаплатнікаў, за грошы беларусаў. І ў вашым расследаванні таксама зазначана, зноў-такі спасылаючыся на калегу з выдання «Люстэрка», толькі адзін канцэрт марафону адзінства ў Магілёве каштаваў 690 тысячаў рублёў, а такіх канцэртаў было ўжо 12. Якія яшчэ звесткі вы маеце наконт затрачаных сродкаў з дзяржаўнага бюджэту на такога кшталту шоу? Но благодаря документам, которые нам предоставил Белпол, стало в принципе понятно, что изначально марафон единства и планировался финансироваться из государственного бюджета, в том числе из фондов регионов, да, что само по себе является возмутительным, потому что избирательные кампании так называемых кандидатов в президенты, они формируют специальные избирательные фонды частные, в которые там вкладывают свои собственные какие-то средства, да, там либо средства избирателей, либо это какие-то донаты там от бизнесменов или еще каких-то людей. И вот как раз-таки за эти деньги по закону должна проводиться агитационная кампания. Если мы говорим о так называемом кандидате в так называемые президенты Лукашенко, то здесь история возмутительна не только в том, что на его избирательную кампанию тратятся деньги белорусских налогоплательщиков, а еще и в том, что эта агитационная кампания была запущена за 3,5 месяца до официального начала агитации, которая разрешена законом Республики Беларусь. Если уже говорить о том, когда началась подготовка к этому марафону единства, то, судя по известиям, которые говорила сама Анна Лукашенко, подготовка началась еще летом. Да, то есть они подготовили все это заранее, и по масштабу всей этой акции, которая движется по всей Беларуси, в принципе, резонно, что сделать такой масштабный проект за короткий срок просто невозможно. Касательно того, сколько конкретно денег туда было затрачено, почитать довольно-таки сложно, потому что мы можем говорить только о каких-то данных, которые проводятся через тендерные закупки, и они довольно-таки неполные. Да? Вот как раз-таки по концерту в Могилеве, о котором писало «Зеркало», там достаточно подробно расписано, на что конкретно были потрачены эти 690 тысяч рублей. Но нужно понимать, что это только отчетный концерт. Это один концерт в одном городе, финальный вот такой аккорд мероприятий вот в одном конкретном регионе. Таких концертов на сегодняшний день прошло уже 12, да. При этом мы посмотрели по тендерным закупкам, что большая часть этих средств, более 500 000 было потрачено только за организацию, да, то есть Белтелерадиокомпания выделила эти деньги Дворцу Республики за организацию видеотрансляции, то есть за то, чтобы подготовить этот концерт к трансляции на БТ. Да, то есть, но концерт — это же не единственная составляющая, есть же еще артисты, которые туда приезжают, их всех нужно туда свозить, селить, кормить, развозить по городам и весям. Есть, опять же, техническая служба, да, которая обслуживает все это мероприятие. Это все деньги, которые тратятся из госбюджета. То есть абсолютно ничего из этого, очевидно, не было потрачено из личных каких-то фондов или личных денег Лукашенко. То есть он распоряжается белорусской казной как своим собственным кошельком и тратит на что Бог на душу положит. А тратит он на марафон единства. И это возмутительно. Вы звяртаеце ўвагу, што грошы на так званы марафон адзінства ідуць не толькі з дзяржаўнага бюджэту, канкрэтна зведаеце з некага такого цэнтральнага скарбу, але таксама з рэгіянальных бюджэтаў. То бок, я так разумею, гэта сродкі, якія маглі б пайсці, напрыклад, на добраўпарадкаванне тэрыторыяў, на ўзмацненне нейкіх таксама нейкай камунальнай інфраструктуры. Ну, не совсем так, потому что в каждом регионе, да, есть такие госучреждения, которые занимаются вот как раз-таки бюджетным финансированием, в том числе культуры и творчества, да, и вот по тендерным закупкам очевидно, что как раз-таки из этих фондов были выделены деньги на то, чтобы вот эти вот коллективы творческие, которые выступают на марафоне единства, оплатить им дорогу, оплатить им проживание, оплатить переезд, оплатить питание, да, то есть все равно это бюджетные деньги, как ни крути, и они тратятся вот на такую ересь, абсолютно никому не нужную, на мой вкус. Калі кажам пра ерась, гэрэзію, вы звяртаеце ўвагу, што вось падчас гэтых мерапрыемстваў гучаць вельмі дзіўныя пасылы. Напрыклад, там выступаюць не толькі там блогеры ці музыкі, але таксама дзяржаўныя прапагандысты, нейкія асобы прыбліжаныя вось да гэтай каманды Лукашэнкі. У прыватнасці звяртаеце ўвагу, што журналіст ОНТ Ігар Тур распавядаў жыхарам Баранавічу, што дыктатура Лукашэнкі гэта, цытата, найбольш прыемлемая форма кіравання для славянаў.
Думаю, што многія славяне б здзівіліся, улічваючы, што большасць славянаў у еўразвязе і ў НАТО. Яшчэ адна цытата. Вось кіраўніца Беларускай федэрацыі роварнага спорту Наталья Цэлінская выказала меркаванне, што цялеснае пакаранне дзяцей розгамі занадта рана адмянілі. Усё гэта за грошы беларусаў. Вось як такія рэчы можна ацаніць? Ну, хотелось бы добавить, что вот конкретно вот эти мысли, они были высказаны в контексте такого мероприятия «Марафона единственного» как знаковая встреча, да, это когда созывают, там, не знаю уж какими методами, там, студентов и горожан в каком-то конкретном регионе, их, значит, всех высаживают в ряд, и вот перед ними выступают какие-то пропагандисты. У каждого там региона есть своя какая-то обозначенная тема, там, на которую они рассуждают. Вот, например, по-моему, в Могилеве, если не ошибаюсь, вот там среди приглашенных спикеров был Григорий Озаренок, и тема там была героизм, и он очень долго и нудно рассказывал о том, вот когда произошла перестрелка сотрудника КГБ, который был там якобы застрелен там при проведении каких-то мероприятий следственных, да, и вот что, посмотрите, вот это вот действительно там самый настоящий национальный герой Беларуси. То есть абсолютно даже не важно, какая тема обозначена на этих мероприятиях, смысл и контекст у нее всегда один. Да, все приходит к тому, что какую бы ерунду они там ни несли, самое главное, красной нитью проходит мысль о том, что благодаря батьке, благодаря Лукашенке, благодаря нашему так называемому народному лидеру 30 лет в Беларуси покой, порядок и процветание. И поэтому нужно это все сохранить. Конечно, никаких прямых лозунгов, да, там, а-ля идите на участки и голосуйте за Лукашенко, они себе пока не позволяют. Да, каких-то откровенных. Но, в принципе, в этом и есть суть агитации, что не обязательно ходить и выкрикивать лозунги и махать транспарантами для того, чтобы убедить человека, что ему, его подтолкнуть к какому-то действию. Как раз-таки все эти мероприятия в рамках марафона единства, они подкладывают населению в голову идею о том, что при Лукашенко хорошо, и если вот сейчас как бы мы сохраним за ним вот эту позицию, то будет еще лучше, а уже нехорошо, и лучше тоже не будет, и это очевидно. Как бы, тут уже другой вопрос, насколько все эти мероприятия эффективны, да, но тем не менее какая-то иллюзия предвыборной агитации, предвыборной кампании, она действительно в Беларуси сейчас существует благодаря этому марафону. Яшчэ адзін момант, які звяртае увагу. Вось вы падчас інтэрв'ю вельмі часта ўжываеце словы гэтак званыя. Мы таксама ў эфіры Белсату нярэдка кажам так, таму што мы не можам рабіць выгляд, што, напрыклад, у Беларусі ёсць рэальныя выбары ці што ў Беларусі ёсць рэальны прэзідэнт, абраны народам, але тое, што не з'яўляецца сапраўды імітацыяй і не з'яўляецца так званым, гэта рэальныя грошы беларусаў, якія трацяцца на ўсё, што адбываецца. І звяртае увагу яшчэ той факт, што, падаецца, Лукашенко зрабіў так, каб не проста ягоныя прапагандысты атрымоўвалі грошы, але каб усё заставалася яшчэ ў сям'і, бо гэты марафон адзінства курыруе Ганна Лукашенко, жонка ягонага сына. Што гэта ўвогуле за такая нейкая дзіўная бізнес-мадэль, заснаваная на выцягванні грошай з дзяржаўнага бюджэту? Ну, по большому счету, музыкальная медиакомпания – это такой придворный какой-то продакшн, который отвечает за провластную развлекуху в стране, да, то есть если там еще в 22-м мы о них писали в контексте просто как о продюсерах вот этого вот шоу «На ОНТ «Звездный путь», то сейчас мы видим, что вот они свои щупальцы распустили буквально во все сферы, да, то есть теперь это там и продюсирование артистов, и организация государственных мероприятий, да, каких-то там детских праздников, выпускных, они уже запустили свой видеопродакшн, у них на балансе 3 радиостанции, да, и эта вся вот пропагандистская машина, она продолжает расти, и вот сейчас как бы по сути, марафон единства, он проходит под полным контролем в соответствии вот с решением музыкальной медиакомпании и генерального ее продюсера, это Анна Лукашенко, да. То есть с точки зрения там
пропаганды, с точки зрения там какой-то управленческой модели Лукашенко, да, это абсолютно верная политика, потому что всегда коррупция, она вертится, так сказать, в семейном каком-то кругу, потому что есть такая мысль, наверное, что, ну, они же как бы свои, да, это родственники, они тебя не кинут, да, и поэтому принято вот с такими вопросами обращаться к ним. Думаю, что здесь касательно Анны Лукашенко сошлись такие две истории. Первое, что, наверное, она сама очень сильно хотела этим заниматься, потому что начиналось все довольно безобидно и даже несуразно, да, вот с этих вот каких-то стишат там и клипов Бульба Дэнс, а выросло все вот в такой огромный агитационный марафон, который уже 4-й месяц шагает по стране. Да, поэтому понятно, почему такое мероприятие отдали ведомство родственницы Лукашенко, потому что это контроль, потому что они научились это делать, они научились создавать шоу. Сапраўды, ў краіне, дзе часам не да законаў, цяжка некаторыя рэчы проста знайсці, і нават цяжка знайсці, якія грошы куды трацяцца, але дзякую вам за вашу працу. З намі на сувязі была Ксенія Вязнікоўцева, журналістка Бюро Медыа. Гаспадарства. А цяпер наша новая рубрика «Белсат онлайн», у якой мы прэзентуем працу нашых калегаў з сацыяльных сетак. Днямі Святлана Ціхановская анансавала прэзентацыю праекту пашпарта Новай Беларусі. Яна адбудзецца 26 студзеня падчас фестывалю «Беларусы годныя лепшага» у Варшаве. А пакуль нашыя калегі з YouTube-каналу Белсат Ньюс запыталіся ў беларусаў, ці хацелі б яны атрымаць такі пашпарт. 72% рэспандэнтаў з ліку падпісчыкаў YouTube-каналу Белсат Ньюс хацелі б атрымаць пашпарт Новай Беларусі. Астатнія не падтрымалі ініцыятывы дэмакратычных сілаў. Агулам у апытанні паўдзельнічалі больш за 260 асобаў. Лукашенко абяцае ператварыць сельскую гаспадарку ў прэстыжную сферу працы. А ягоныя чыноўнікі прагназуюць аграрнаму сектару несуцяшальную будучыню. Прынамсі, калі гаворка ідзе пра Гомельскую вобласць. Падрабязней пра сітуацыю вы можаце дазнацца з відэа на нашай старонцы ў сацыяльнай сетцы Facebook. Туда идут люди, которые, ну, условно, даже в колледж лет 15 назад не могли поступить бы. А сейчас их берут на высшее образование, и потом из этих людей хотят вырастить представителя колхоза, ну, соответственно, и уровень специалистов на селе катится вниз у нас. То есть выбрать не с кого, и, соответственно, пытаются это все оптимизировать. У Івацевічах уратавалі бусла. Птушку, якая засталася зімаваць у горадзе, ды хавалася пад гаўбцом, заўважылі мясцовыя жыхары. На дапамогу буслу неабыякавыя грамадзяне выклікалі ветэрынараў ды МНС. Відэа ратавальнай аперацыі апублікавалі нашыя калегі на старонцы Белсат у Інстаграме. Гаспадарства, дзякую вам за прагляд нашай праграмы. Калі для вас гэта бяспечна, заахвочваю падпісвацца на наш YouTube-канал Белсат Ньюс, ставіць упадабанні і пакідаць каментары. Свабоды і міру вам!